Генератор – крыніца току. Для дэманстрацыі дзеяння генератара як крыніцы току нам спатрэбіцца генератар з пастаянным магнітам, лямпачка на падстаўцы, ключ, злучальныя правады. Да клем генератара падключаны лямпачка і ключ. Верцім вялікае кола генератара, якое выклікае вярчэнне драцяной рамкі, размешчанай паміж пастаяннымі магнітамі. Пры павольным вярчэнні рамкі лямпачка мігціць і свеціць слаба. Пры хуткім вярчэнні рамкі лямпачка свеціць ярка і мігценні становяцца менш прыметнымі. Лямпачка свеціцца, значыць праз яе праходзіць электрычны ток. Такім чынам, механічная энергія вярчэння драцяной рамкі, размешчанай паміж магнітамі, ператвараецца ў электрычную энергію. Такім чынам, механічны генератар з пастаянным магнітам з'яўляецца крыніцай току.